Вітаю вас, паважаны гледачы. Гісторыя Магілёўскага Нікольскага жаночага манастыра, менавіта пра яго сёння пройдзе размова, пачынаецца ў 17 стагоддзі. Менавіта тады знакамітаму кіеўскаму мітрапаліту Петру Магіле удалося атрымаць згоду караля Рэчы Паспалітай Уладзіслава IV на будаўніцтва ў Магілёве храма ў імя свяціцеля Мікалая. Свята-Нікольскі жаночы манастыр дзейнічаў 82 гады. Затым ён быў ператвораны ў мужчынскі, які ў 1754 годзе быў зачынены. Да 1830-х гадоў манастырскі храм дзейнічаў як парафіяльны, аднак пры ім захоўваліся двухкласнае царкоўнае прыходскае вучылішча і багадзельня. Асаблівы клопат пра манастыр выяўляў у свой час кароль Рэчы Паспалітай Станіслаў Аўгуст Панятоўскі, з дапамогай якога тут было адкрыта духоўнае вучылішча і заснавана друкарня. У 1793 годзе пры архіепіскапе магілёўскім Георгіі Каніскам побач з Нікольскім саборам пачалі будаўніцтва зімовага ацяпляльнага храма, які быў асвечаны ў 1798 годзе і пасля прысвечаны святому Ануфрыю Вялікаму. Свяціцель Георгій Каніскі быў не толькі бліскучым прапаведнікам, але і дзейным палітыкам. Ён аддаваў шмат сіл абароне праваслаўя. Нават прысутнічаючы на каранацыі Кацярыны II, ён прасіў яе абараніць праваслаўных Рэчы Паспалітай ад польскага гвалту і самавольства. Кацярына II прынародна абяцала гэта зрабіць і, як мы ведаем, стрымала сваё слова. Выдатны помнік архітэктуры другой паловы 17 стагоддзя. Храм пабудаваны ў аддаленні ад гарадскога цэнтра у нізкай пойме Дняпра на агароджанай тэрыторыі корпуса Свята-Нікольскага жаночага манастыра Падніколля. Царква цагляная, трохнефавая, трохапсідная, крыжова-купальная базіліка з васьмігранным светлавым барабанам, з цыбулепадобным купалам і макаўкай у завяршэнні. Галоўны яе фасад падзелены карнізамі на 3 гарызантальных ярусы і завершаны 2 вежамі з фігурным франтонам паміж імі. Верхнія ярусы ўпрыгожаны аркатурай з ляпным раслінным арнаментам над паўкалонамі і пілястрамі. Галоўны ўваход вылучаны 8-гранным тамбурам пазнейшай пабудовы. Бакавыя фасады ўпрыгожаны высокімі пілястрамі. Крылы трансепта и апсида завершены фигурными фронтонами. Храм святителя Николая в городе Могилеве находился на взгорье, а не в пойме реки Днепр, где мы сейчас находимся, и был построен в хорошем месте, то есть это было высокое место, но пожар, который случился, деревянный храм из-за этого сгорел. Уняты воспользовались, а ведь в то время Могилев был под Речью Посполитой, воспользовались этим моментом и не дали возможности построить вновь храм. То есть те утеснения, которые были со стороны Рима-католиков и униатов, они коснулись и нашей обители. Поэтому мещане, собирая средства на новый Свято-Никольский монастырь, а ведь имя святителя Николая всегда очень сильно почиталось жителями нашей страны, нашей отчизны, они решили храм строить здесь, на гриве Никольской, и то место выбрали, которое не затоплялось рекой Днепр. Вначале был это храм обычный, приходской, а здесь уже мещане собирали средства и возможности для построения и монастырских корпусов, и богадельни, то есть приюта для людей страждущих, алчущих. И началось это строительство с благословения митрополита Петра Могилы. Мы также видим на одной из фресок его изображение в окружении других могилевских святителей, которые прославились перед Богом и перед верующими людьми тем, что большой вклад внесли в восстановление этой святой обители.
было непросто выбить разрешение на постройку храма, а тем более монастыря. Поэтому авторитет такого человека, как митрополит Петра Могилы, стал решающим в прошении к королю Владиславу IV на то, чтобы построить здесь обитель. И вот в 1634 году такое разрешение было получено. Но храм стал строиться не сразу, а только в 1669 году. 3 года строился этот величественный храм, и в 1672 году был закончен. Это был холодный храм, он не отапливался. У 1637 годзе ў Магілёве з дазволу караля Рэчы Паспалітай была пабудавана часовая драўляная мікольская царква. Каменны храм пачалі ўзводзіць у 1669 годзе, а напрыканцы 1672 года ён быў завершаны і асвячоны епіскапам Феадосіем Васілевічам. Неўзабаве пры храме паўстаў жаночы манастыр, але лёс яго апынуўся драматычным. История преподнесла сильное испытание для этого места. И одним из тяжелейших испытаний было нашествие шведов. И в это время как раз-таки монастырь был переведен опять в приходской храм. То есть не получилось удержать. И он был приходским храмом долгое время своей истории. Мне хотелось бы особенно подчеркнуть также жизнь и подвиги протоиерея Ефимия Бекаревича. В 1895 году он начал реставрировать храм и придал ему во многом современный вид, то есть дал ему некоторую крепость, крепость строения, которые помогли пережить в будущем годины лихолетий. И он скончался в 1901 году, и до сих пор его память о нем сохраняется и у инокинь, и у православных людей. Вот здесь вот, внизу этого подсвечника, который стоит перед иконой Божьей Матери Благодатное Небо, находится надгробная плита. И здесь уже в облачении, то есть когда были раскопки, облачение истлело немного, и сестры заботливо переоблачили, и сейчас здесь мощи протоиерея Ефимия лежат, но только уже в новом облачении с митрой, и даже там включается свет, и можно туда спуститься и увидеть место погребения этого благочестивейшего человека. Магілёўскі свята-мікольскі жаночы манастыр. Месца, якое мае вялікую духоўную і гістарычную каштоўнасць. Храм, заснаваны ў 17 стагоддзі, стаў своеасаблівым згусткам гісторыі, самых цёмных і самых светлых яе бакоў. Гэтыя сцены памятаюць імператара Мікалая ў апошнія дні яго манархіі і пакутнікаў сталінскіх рэпрэсій, якія прынялі смерць непасрэдна ў стенах манастыра. Мы знаем, что фронт был довольно близко от Могилева, и ставка императора Николая II располагалась здесь. И даже царь приходил сюда, в Никольский монастырь, молиться. Здесь в некоторых корпусах также находились госпитали для оказания помощи пострадавшим. То есть с фронта привозили людей лечиться от полученных травм сюда. И также дочери императора Николая II приходили и сами своими руками перевязывали раны и оказывали необходимую помощь раненым. Мікольскаму манастыру, як і ўсяму Магілёву, наканавана было адыграць значную ролю ў жыцці апошняга расійскага імператара Мікалая II і яго сям'і. Як вядома, стаўка вярхоўнага глаўнакамандуючага пераехала ў Магілёў 8 жніўня 1915 года, а ўжо 23 жніўня сюды прыбыў і сам Мікалай II. І праз лічаныя дні цар прыняў рашэнне ўзяць на сябе камандаванне арміі. Стаўка імператара знаходзілася ў Магілёве больш за 2 гады. Тым часам Нікольскі сабор стаў храмам, у якім маліліся і будучыя царскія мучанікі, і высокія чыны расійскага войска.
Царь Николай II, когда проходил мимо земледельцев, а ведь рядом с этой грядой на заливных лугах были некоторые разработанные участки земли, и люди сеяли необходимые сельскохозяйственные культуры, он раздавал монеты. И несмотря на то, что время было голодное, военное, многие люди сохраняли эти монеты как реликвию. И один из прихожан нашего монастыря, он уже представился, отошел к Богу, он завещал такую монету монастырю, и она сейчас инкрустирована в портрет царя Николая, который на левой стороне храма на стене сейчас висит и украшает нашу обитель, наш храм. Изначально эта икона была портретом, но из-за глубокого почитания царственной семьи ее осветили, и сейчас мы молимся перед ней, как перед иконой. После того, как на нашу землю вступила нога советской власти, обитель начинает в некоторой степени запустевать. То есть монахи изгоняются, и даже епископская кафедра попадает под угрозу закрытия. Но даже в тяжелое время находились те люди, которые через жертвенную любовь к Богу и своему народу сохраняли верность своему вероисповеданию. Одним из таких ярких людей стал архиепископ Павлин. Он служил в Покровском храме, который ныне сейчас восстанавливается. Архиепископ Павлин был сослан и расстрелян в Сибири, но его труды, то есть его служение на Могилевской кафедре уже никогда не будет забыто. Он верой и правдой, как архиерей, как епископ, послужил, то есть делу сохранения веры в нашем народе даже в такие непростые годы. У 1934 годзе пасля закрыцця для свята-нікольскага храма наступілі страшныя часы. Пры аднаўленні храма выявілі шмат чалавечых парэшткаў. Зварот да афіцыйных уладаў не праліў святло на страшную знаходку. Аднак сапраўды нявыведаныя шляхі гасподнія. Лёсу было заўгодна закаваць жыццё адзінаму сведку злачынстваў, каб праз многія гады уваскрэсіць памяць пра тых, хто больш за ўсё варты спагады і малітвы. Храм быў ператвораны ў перасыльную турму для рэпрэсаваных. Узімку многія замярзалі непасрэдна ў сне. Мёртвых прыбіралі, слабых дабівалі штыкамі, закопвалі тут жа ў алтарнай частцы сабора. Пад тым месцам, дзе быў ахвярнік, знойдзеныя парэшткі жанчыны з дзіцём у руках. У 46-м у храме была кніжная база, затым склад угнаенняў. Сцены і скляпенні, аздобленыя роспісамі, былі па-варварску перацёрты цэментавым растворам. Бясцэнны помнік дойлідства Беларусі ператварыўся ў руіны. Пасля аднаўлення Магілёўскай епархіі яе кіраўніком стаў высокапрэсвяшчэннейшы Максім, архіепіскап Тульскі і Бялеўскі. Яго працай і малітвамі пачалося аднаўленне свята-нікольскага храма. Пра вяртанне царкве манастырскага падворку епіскап Максім далажыў патрыярху Алексію II рапартам, за якім рушыла ўслед рэзалюцыя. «Гасподь хай дабраславіць працы вашы па адраджэнні свята-нікольскага манастыра ў Магілёве». Першы хросны ход вернікаў па тэрыторыі манастыра быў падобны да 6 ацалелых у вайне жыхароў па пажарышчы роднага дома. В советское время во многом церковь устояла за счет белых платочков. Это такое наименование, под которых имеется, что именно женская стойкость, подобная женам мироносец, сохранила церковь от разрушения, от распадов. Господь наш Иисус Христос говорит, что «Я созижду церковь, и врата адова не одолеют ее». Но Он не поясняет, какими способами она сохранится. И мы, уже глядя на прошлое, видим, что часто на этих хрупких женских плечах церковь противостоит и
безбожному насилию, она и противостоит и сознательным, и намеренным попыткам советской власти разрушить религию и разрушить храмы даже физически. И в восстановлении этой обители он как раз-таки начал опираться на сестер, на монахинь. И они ему постоянно оказывали поддержку молитвенную и трудясь здесь денно и ночно. И до сих пор во многом трудами именно насельниц мы видим эту обитель благоухающей, украшенной красивыми иконами. И для жителей Могилева на самом деле это является духовным оазисом в то время, когда духовность вообще в людях, она ослабевает. Архиепископ Максим восстанавливает сразу же два храма, и Никольский храм, и Свято-Ануфрийский храм, и кроме того начинает строить кельи для монахинь. И те корпуса, которые мы видим с левой стороны при входе в монастырь, это новостройки. Монастырь как бы был открыт для мира, то есть стен не было, он не был обнесен ничем, и даже животные могли гулять по этому месту. И вообще он был весь поросший сорняком, какими-то деревьями, и не было никакого благообразия в нем. И то, что мы видим сейчас, и то, что мы увидели бы, если бы мы сюда приехали в 1980 год, нас бы, конечно, очень удивило, какая перемена произошла с этим местом. Павольна па крупінках збіралася маёмасць манастыра. І тут не абышлося без асаблівага Божага блаславення. Разьбяр-пазалотнік Мікалай Лёля падчас разбурэння іканастаса, уражаны прыгажосцю царскай брамы, стварыў яе дакладную копію. І ўсе гэтыя гады захоўваў яе ў сябе дома. Сёння выкананая ім пазалочаная брама ва ўсёй пышнасці раскідаецца перад вернікамі, падобна браме Царства Божага. Старажытны і адначасова новы храм, як казачная птушка Фенікс, відавочна паўстаў з попелу, пераўтварыўшыся ў духоўны цэнтр Магілёўшчыны. Пры гэтым ён застаўся ціхай прыстанню, да якой, як і сотні гадоў таму, імкнуцца людзі, што стаміліся ад бясконцай свецкай мітусні. Манастыр стаў духоўным цэнтрам Магілёва. Намаганні епіскапа Максіма і ігумені Яўгеніі не зніклі дарма. Самі яны цяпер знайшлі спачын на тэрыторыі манастыра і пахаваныя каля сцен Мікольскага собора. Хотелось бы сказать еще о игумене Евгении, которая и явилась такой помощницей для архиепископа Максиму. Ее труды настоятельские послужили основанием для единения сестер в духе, вере и трудах для восстановления этой обители. Они похоронены здесь же, и кресты архиепископа Максима и игумени Евгения находятся за алтарной частью монастыря. Многие люди, когда приходят в монастырь молиться, прежде подходят к ним и берут благословение, целуют эти кресты и спрашивают молитву у игумени Евгения и архиепископа Максима на свои труды, на свои молитвы. Сярод асабліва шанаваных святыняў Мікалаеўскага собора вобраз Маці Божай Баркалабаўскай. Цудатворны абраз струменіць ласку, вылечвае хворых, суцяшае самотных, якія звяртаюцца з верай. Я хотел бы рассказать один случай, который произошел перед этой иконой Божьей Матери по молитве супруги. Ее супруг очень тяжело заболел и был при смерти. Я сам ходил в реанимацию и разговаривал с врачами, и врачи говорили, что, скорее всего, человек полностью потеряет сознание и не будет понимать, что происходит вокруг, даже если он выйдет из комы. Но молитвами Богородицы удивительно этот человек и вышел из комы, и обрел сознание, и до сих пор сейчас работает. То есть он вернулся, хотя и через реабилитацию, через некоторое время, вернулся к своей обычной деятельности, но теперь он стал немножко другим человеком. Он понимает, насколько много в нашей жизни зависит от Бога и от предстательства Божьей Матери перед Ним. Эта икона
могилевчанами очень почитается. Когда у людей случается какое-то чудо, или они все испытывают особую благодарность Богу, Богородице, то часто они жертвуют какие-то украшения. Найбольшую славу здабылі магілёва-брацкая і бялыніцкая іконы, а таксама абраз «Благадатнае неба», які прыхаджане называюць лекаркай. Аднойчы ў цішыні храма прыхаджане пачулі пранізлівы крык: «Матушка найсвяцейшая, лекарка моя, вось ты дзе, а я па ўсіх храмах цябе шукаю». Жыхар Магілёва Аляксей доўгія гады быў паралізаваны. У сне яму з'явілася ікона, і голас загадаў стаць. Прачнуўшыся, ён адчуў у нагах жыццёвую сілу. Святы Мікалай лічыцца заступнікам манастыра. Абраз свяціцеля з шасціцамі мошаў асабліва любімы манашкамі і вернікамі. Ёсць у храме і незвычайна аб'яўлены партрэт цара-пакутніка, які стаў шанаваным абразом. Абраз Маці Боская Адзігітрыя Бялыніцкая належыць да ліку аднаго з самых шанаваных абразоў, які вядомы ў нас на тэрыторыі Беларусі. Яго назва Бялыніцкая Адзігітрыя з'явілася параўнаўча нядаўна, фактычна з часу з'яўлення гэтага абраза ў Бялынічах. Манахі, якія ратаваліся ад татара-мангольскага нашэсця з Кіева, прыбылі ў ваколіцы Магілёва на бераг ракі Друдь і спыніліся там на начлег. З сабой яны ўзялі старажытны абраз, які уначы празяў, і гэта было знакам, які даў магчымасць манахам заснаваць тут мужчынскі манастыр. З цягам часу вакол яго утварылася пасяленне, якое атрымала назву Бялынічы, белыя ночы. І абраз, які застаўся там, ён стаў у хуткім часе вядомы як выява Маці Боскай, якая прыносіць цуды, вызваленні, збаўленні, вылячэнні, дапамагае. І гэта вядомасць стала вельмі шырокая распаўсюджвацца па тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай. Бялынічы сталі месцам масавага паломніцтва. Таму з гэтага абраза былі выкананы на працягу некалькіх стагоддзяў шматлікія спісы. Часцей за ўсё мы ўжываем слова «копія», но лепш называць гэта спісам. Спісы мелі такую ж асаблівасць цудадзейных абразоў, як і арыгінал, які захоўваўся ў Бялынічах. На магілёўскім абразу, як і на большасці выяў Маці Боскай Адзігітрыі Бялыніцкай, Маці Боская выяўлена са скіпетрам у руцэ. Христос трымае ў руках дзяржаву. Іх галовы упрыгожваюць кароны. Якім чынам у Магілёўскі сабор трапіў гэты абраз, да канца не высветлена. Але факт застаецца фактам, што менавіта гэтая выява, цудоўная па свайму мастацкаму вырашэнню, яна зайняла пачэснае месца ў ліку святынь, што захоўваецца ў Магілёўскім Свята-Мікалаеўскім саборы. Прывезлі ў манастыр ікону цара-пакутніка, і ў адказ заміратошылі іншыя абразы, а над манастыром паднялася неверагоднай прыгажосці вясёлка. «Божа цара захоўвай!» заспявалі манашкі і вернікі ціхім голасам. Вясёлка, здавалася, запрашала ўвайсці ў гэтыя намоленыя сцены толькі са светлым, чыстым сэрцам, чыстымі яснымі намерамі. Дапамагаючы зразумець, што вытанчанасць жывапісу, манастырскіх абразоў, прыгажосць іканастасаў і архітэктуры, каштоўнасць святых рэчаў не з'яўляюцца галоўнымі ў жыцці манастыра. Мікольская абіцель сапраўды ўнікальнае месца, разважаючы аб лёсе якога неўзабаве ўзгадаеш не толькі аб мінулым гісторыі нашай краіны цалкам, але і аб сэнсе ўласнага жыцця, аб асабістым шляху да святла, а ці да святла.
Як же важна не пераблытаць добро со злом, не страціць сябе ў выпрабаваннях, знайсці сілы і мужнасць быць вернымі Богу, айчыне, сабе. З вами была праграма «Святыня Беларусі». Вандруйце разам з намі. Да пабачэння.